Вітаем, шановныя слухачы. Для вас працуюць гукарэжысёр Ларыса Мараева, аператор відэа Ксенія Сітнік, журналіст Наталья Сіротка. Сённяшняя праграма будзе не толькі дыалогам, дакладней палілогам, бо гасцей у студыі непрывычна многа, але і віртуальнай вандроўкай у гісторыка-культурны музей-запаведнік Заслаўе. Не ведаю, лічыць гэта ўдачай ці не, але Заслаўе доўгі час заставалася ў цені Мінска, які таксама быў не вельмі вялікім горадам, хаця Заслаўе пачыналася як рэзідэнцыя князя. І зараз гэта гістарычныя будынкі і музейныя пабудовы раскіданыя па ўсёй плошчы горада. То бок, это можна было б параўнаць са Скансенам, але ўсё ж такі гэта месца, дзе жывуць звычайныя людзі. І тут нас чакае ў бліжэйшы час вялікае свята саламяны сонцакруг. І партнёрамі і удзельнікамі фэсту выступаюць Беларускі дзяржаўны музей народнай архітэктуры і побыту, Дзяржаўны літаратурна-мемарыяльны музей Якуба Коласа, навуковыя супрацоўнікі Інстытута гісторыі і Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, Нацыянальны цэнтр мастацкай творчасці дзяцей і моладзі, Беларускі саюз майстроў народнай творчасці. Падрабязней пра фэст раскажуць мае госці. Намеснік дырэктара гісторыка культурнага музея-запаведніка Заслаўя па навуковай рабоце Ксенія Сямашка, Ігар Іваноў, загадчык навукова-экспазіцыйнага аддзела Беларускага дзяржаўнага музея народнай архітэктуры і побыту і начальнік аддзела народнай творчасці Рэспубліканскага цэнтра нацыянальных культур. А для мяне так галоўнае, што народны майстар Беларусі Вольга Хачкова. Добрый дзень, госці мае. Ксенія, Вольга, Ігар. Давайте пачнём вось чаго. Вельмі шмат арганізатараў. Я у Ксеніі шчыра спытаю, шмат гаспадынь на кухні, наколькі цяжка это было ўсё арганізаваць? Да, конечно, складана арганізаваць шмат удзельнікаў, але вельмі лёгка арганізаваць тых, хто хоча удзельнічаць у нашым праекце. Не было пытання, не было складанасцяў, таму што ўсе пайшлі нам на сустрэчу, ахвотна пагадзіліся да ўдзелу ў нашым фестывалі. Хоць ён малады, умоўна, ён толькі другі год запар мы праводзім, але ўсе удзельнікі пагадзіліся, і гэта вельмі для нас прыемна. А як вы прыходзілі і прапаноўвалі, што вы мусіце там рабіць? Ці вы проста прыходзілі, гаварылі, вось мы вам дамо пляцоўку, 2 гадзіны часу, што хочаце, то і рабіце? Ну, у нас ёсць асобы, з якімі мы кантактуем непасрэдна, і вось праз іх адбываўся ўвесь кантакт і дамовы наконт удзелу. Што музей, што саюз народных майстроў, што акадэмія навук ці цэнтр даследавання. Што сёння у Заслаўі адкрываецца фотавыстава, прысвечаная ветраным млынам, прычым яна узнікла дзякуючы вашым калегам з дзяржаўнага музея народнай архітэктуры і побыту. Ігар, які прадстаўляе гэты музей, раскажыце, калі ласка, падрабязней, што гэта за выстава? Так, аснову выставы склалі фотаздымкі рабочай групы па стварэнні музея. Гэта калектыў супрацоўнікаў, які ў канцы 70-х, 80-е гады адбіраў помнікі драўлянага дойлідства для экспазіцыі. Ну, гэта як бы паўстагоддзя таму, лічы. Ну, лічы так, у нас літаральна праз 2 гады будзе акурат юбілей. Вось, і частка помнікаў архітэктуры склалі існую экспазіцыю, а частка засталася вось выключна ў фотанегатывах, у фотаматэрыялах. І асабліва цікавыя ось 100 з фотаздымкаў, 100 з фотанегатываў з ветранымі млынамі, які мы мусім прадставіць. А што, яны былі сапраўды ў выглядзе негатываў, і вам давялося іх захаваць? Так, гэта негатывы, яны захоўваюцца, гэта частка музейнага фонду. Вось, і з іх мы рабілі ўжо такія прэзентабельныя фотаздымкі вялікія. Ага, а як? Наколькі яна вялікія у вас? Гэта формат А3. Вось. Салідна. Дык, чаму раптам вы вырашылі распавесці пра ветраныя млыны? Мне вось чамусьці здавалася, што для Беларусі больш характэрныя вадзяныя млыны. Яны, скажем так, былі больш першаснымі вадзяныя млыны. Гэта была спадчына менавіта прывілегаванага саслоўя, то бок памешчыкамі валодалі феадалы. А другая палова 19 стагоддзя, пачатак 20-го, гэта акурат час распаўсюджання ветракоў, як, ну, скажем так, маркераў эпохі, то бок сацыяльна-эканамічныя адносіны таго часу. Яны прадугледжвалі ўключэнне памешчыцкай і сялянскай гаспадаркі ўжо ў таварныя адносіны, таму
то патрэбна была большая колькасць млыноў, каб ператвараць зерне ў муку і пасля яе прадаваць. А хіба не прасцей менавіта ставіць вадзяныя млыны? Не прасцей, бо вадзяны млын заўсёды залежны ад ландшафту, ад ракі. А ветраны млын залежны, у меншай ступені, бо гэта фактычна можна паставіць у полі, вось дзе з усіх бакоў дзьме вецер. Наколькі ўвогуле яны вялікія, гэтыя ветраныя млыны? А ці можна сказаць, што яны былі больш распаўсюджаныя, напрыклад, у цэнтры Беларусі, ці былі яны распаўсюджаныя на Палесе? Яны былі распаўсюджаны па ўсёй тэрыторыі Беларусі, проста розніца ў канструкцыі. То бок ёсць два асноўных тыпа млыноў. Гэта млыны казлоўкі, якія характэрны для захаду Беларусі, паўднёвага захаду, і млыны шатровага тыпу для ўсходу, поўначы. Вось. І так, распаўсюд іх акурат быў па ўсёй тэрыторыі краіны. Ось так. Наколькі вялікімі былі гэтыя млыны? Млыны наколькі вялікімі яны, так, яны дасягалі 3-4 метраў у вышыню. То бок даволі вялікія будынкі. То гэта вышыня сучаснага двухпавярховага 10 дома? Каля таго, так. У многіх млыноў насамрэч было акурат 2 паверхі. Я думаю, што вам давялося вельмі шмат разбірацца і ў канструкцыі млыноў, каб нешта расказваць. Так, і падчас выставы можна будзе пабачыць яшчэ і ў павялічных памерах схемы, чарцяжы з падрабязным адлюстраваннем канструкцыі. Чарцяжы, это, вядома, добра, але хацелася б, можа, наадварот, нейкія макеты. Не, макетаў у нас аб'ёмных менавіта не будзе пласкасныя фотаздымкі. Я маю на ўвазе нават не макет цэлага млына, а якіх-небудзь асобных яго вузлоў, таму што цікавасць, млын цікавы звычайна тым, што у ім усё... Так, я разумею. Дзякуючы таму, што мы робім выставу ў прасторы музея Заслаўя. У Заслаўі ёсць цудоўны млын паравы, так, дзе канструкцыі прастаўлены добра. І акурат выстава можа стаць нагодай наведаць наш музейны скансен, бо нягледзячы на тое, што большасць млыноў засталіся на фотанегатывах, усё ж такі 3 з іх атрымалі другое жыццё. Адрозніваюцца па канструкцыі той млын, што ў Заслаўі, і тыя млыны, што у вас у Азерцы? Канешне, сам механізм адрозніваецца, карці, млыны гэта, канешне, жорны, перш за ўсё. Яны перамолваюць зерне на муку. Але ж рухавік, ён розны. То бок паравы рухавік, гэта зноў жа ўжо ў нас здабытак навукова-тэхнічнай рэвалюцыі, так, а ветракі гэта старажытны тып, вядома, у Еўропе яшчэ там у 12 стагоддзі. Пра ветракі вельмі хацелася даведацца, ці неяк здымалі гэтыя крылы на зіму, напрыклад, калі... Не, іх цалкам не здымалі, іх проста блакавалі. Быў у ветраках спецыяльны механізм, такое кольцо, якое апраналася знутры на механізм. Зноў жа на чарцяжах гэта будзе добра бачна і зразумела. Вось, які блакаваў кола і не дазваляў яму круціцца, калі млын не працаваў. Ведаю, што млынары, якія на вадзяных млынах, адназначна пра іх расказваюць, што яны звязаныя з вадзяным, што яны там заключылі нейкую дамову з чортам, з вадзяным, што яны час ад часу прыносяць ахвяру вадзяному. Пра гаспадароў ветраных млыноў было такое? Так, справа ў тым, што ўсё, што людзям не да канца зразумела, так, праца і каваля, і млынара, яна, канешне, абрастае ось такімі забабонамі. Таму так, і само месца, дзе знаходзіўся млын, сам млын, і чалавек, які на ім працаваў, якім валодаў, канешне, ён атаясамляўся, як быццам чалавекам, які там мае стасункі з нейкай нечыстай сілай, з нейкім чортам. І ўвогуле млын далёка знаходзіцца, так, цалкам магчыма у светапоглядзе людзей, што там нейкі чорт яшчэ жыве. Тым больш, што увесь млын працуе ад аднаго рухавіка. Так. Это так цікава. Добренька. Што, пакуль што, давайте вернемся на нашу пляцоўку, дзе будзе адбывацца свята, дзе яно будзе адбывацца, гэты фэст? На адным нейкім месцы ці некалькі пляцовак будзе? Да, месца для правядзення фэсту мы выбралі гэта сэрца нашага ўсяго музейнага такога аб'яднання. Гэта наш
комплекс «Млын». Гэта той самы першы аб'ект, які быў адкрыты для наведвання і музеіфікаваны у нашым гісторыка-культурным музеі-запаведніку. І пляцоўка галоўная будзе праходзіць, канешне, непасрэдна каля самого млына. А выстава яна ў млыне? Не, выстава будзе ў нашым яшчэ адным нашым аб'екце. Гэта музейна-выставачны комплекс. На другім паверсе у нас ёсць адмысловае такая памяшканне для экспазіцыі, і мы вырашылі, што такім чынам мы можам сумясціць гэтых нашых два аб'екты паміж сабой, і каб нашы ўдзельнікі фэсту, акрамя таго, што знайшлі сабе цікавую лакацыю на фэсце, змаглі яшчэ і наведаць наш музейна-выставачны комплекс, каб даведацца пра млыны Беларусі. А музейна-выставачны — это там, дзе ў нас габелены, самыя музычныя інструменты, іншыя. Так, выбітная экспазіцыя музычных інструментаў, габеленаў гістарычных, гандлёвая лаўка у нас там яшчэ ёсць такая невялічкая экспазіцыя інтэр'ерна. І вось зараз да гэтых цудоўных экспазіцый далучылася на непрацяглы час, але далучылася экспазіцыя пра млыны Беларусі. Чаму свята называецца саламяны сонцакруг? Менавіта саломка будзе ў цэнтры ўвагі? Так, у мінулым годзе у нас быў такі мазгавы штурм, калі мы выбіралі лозунгі, назвы, наш лагатып гэтага нашага фестывалю, і нашыя думкі склаліся ў тым, што гэта неяка павінна быць кола, таму што мы хацелі, каб адбыўся завершаны цыкл, і мы хацелі ўсё ж такі звярнуцца да саломкі. Млын, канешне, гэта месца для таго, каб малаціць збожжа, але мы пайшлі ўжо крышку іншым шляхам і прыйшлі да рамесніцтва, і той таксама творчай, складанай, цікавай працы, як работа з саломкай, тым больш, што Беларусь вельмі так упэўнена крочыць да таго, каб... Саломку ж прызналі ЮНЕСКО унесла яе ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны чалавецтва, таму саломка будзе. Дарэчы, мне вы так сказалі, што у вас і сеялі жыта на саломку. Да, мінулым годам вось мы наш першы фэст правялі. Гэта было акурат тое, што мы паселі на зіму жыта, і гэта было вельмі шыкоўнае такое калектыўнае дзеянне, таму што кожны ўдзельнік, хто быў у нас на фестывалі, браў жменьку жыта і сыпаў яе ў глебу. Калектыўна абрадавае. Гэта нават так сакральнае нешта адбылося, таму што ахвотных было вельмі шмат, і былі маленькія дзеці, і дарослыя сталыя людзі, і все хацелі дакрануцца да гэтага зерня, сапраўднага зерня, якое яно сыпалася у глебу. Таму і спецыяльна мы шукалі адмысловы гатунак, каб ён быў не прайшоў праз селекцыйнае гэта змяненне, каб колас вырас на вялікай сцябліне, каб яна была даўгая. Мы іх знайшлі, і нават у нашу сярод пасейнага жыта былі гатункі з Палесся, якія такія традыцыйныя, захаваўшыся ў нашай адной з пастаянных удзельніц нашага фэсту. Гэта Алена Грынь, як саламапляцельшчыца. Вось менавіта яна прывезла гэты гатунак палескага жыта, які мы таксама там і паселі на нашым полі. Вольга, адкрыце сакрэт. Майстры саломкі самі сабе дзесьці сеюць жыта, ці дзесьці збіраюць? Так і ёсць. Большасць майстроў, яны так і садзяць сабе салому, потым яе апрацоўваюць, каб вось потым мы глядзелі на гэтыя прыгожыя вырабы. І самі это зерне збіраюць ці як? Так, самі. Я думала, што саломку збіраюць раней, чым вы збіраюць. Не, саломку трошкі збіраюць раней, але ж салому можна збіраць і не на адзін раз. Ее можна збіраць і 2, і 3 разы, і калі збіраеш, гэта ўсё завісіць і ад колеру саломкі, і ад таго, якая яна трошкі мягчэй, ці трошкі платней становіцца. Таму майстры самі апрацоўваюць увесь апрацоўчы вось гэты перыяд па саломкі, каб яе зрабіць з саломы да матэрыялу творчасці. Вось гэта все робяць самі майстры. І паралельна адкідваюць трохі, збіраюць зерня на наступны год. Значыцца, значыць, я здагадалася тады, што у вас будзе, таму што першым пунктам у вашай вельмі загадкавай праграме стаіць восеньская талака. Будзем сеяць жыта? Так, не сеяць, а збіраць. Мы пакінулі бараду.
пакінулі жыта мы зрэзалі ў ліпені, напэўна, недзе. Яно было зялёным, мы яго павесілі, яно прасохла, і гэта ўжо будзе такія снапкі для нашых творцаў, для нашых рамеснікаў. Але мы для тых, хто ў мінулым годзе сыпаў гэтае жыта, мы пакінулі іх кавалак жыта, і гэтым годам вось гэту умоўна, скажем, бараду мы прыбярэм. Кавалачак, невялічкі кавалак жыта, які мы зрэжам. Сярпы свае несці ці не? Несіце свае. На жаль, сярпы зараз гэта такая эксклюзіўная рэч, і тых сярпоў, якія, напрыклад, у музейных экспазіцыях зараз у крамах не вельмі часта сустрэнеш. Слушайте, люди ж не умеют жать сярпом. Они ж уже не так хапают. Это даволі просто навучыцца. Я паспрабаваў гэтую улетку. Покажите руки. Все обрезаліся. Ведаеце, я таксама не ведала, як гэта рабіць, но мы паспрабавалі, я адчуваю сябе моцнай жанчынай, якая ўжо спасігла некія веды. Ну, добра, значит, спачатку мы сажнем жыта, што потым будзе? Потым мы, конечно же, рыхтаваліся так літаратуру некую паглядзелі. Мы даведаліся, што на Міншчыне у 19 і крышку на пачатку 20 стагоддзя, калі збіраўся апошняе жыта, то рабілася сноп-баба. Вось мы паспрабуем зрабіць гэтую сноп-бабу, так яе і называлі сноп-баба. Мы яе зробім, і што? Талака, конечно, ўсё будзем рабіць талакой, і яна завяршалася чым? Ну, святкаваннем, адзін аднаму дзякаваць, будзем нечым частаваць, і далей наша праграма будзе разварочвацца ўжо вакол асобных лакацый. Адна з іх, вось гэта будзе першая, гэта спеўная такая лакацыя, на ёй будуць выступаць нашы маленькія удзельнікі з Нацыянальнага цэнтра мастацкай творчасці дзяцей і моладзі, узорны ансамбль песні і танцы «Зорачкі». Вось нашы гэтыя маленькія зорачкі, яны заспяваюць і станчаць нам фальклорныя спевы будуць і танцы на пляцоўкі «Танок». Мы яго так назвалі, гэта наша такая умоўная сцэна. Ну, таксама цікава ўсё ж такі пра майстар-класы. Ольга, ці будзеце вы нейкі майстар-клас праводзіць? У гэтым годзе майстар-клас я праводзіць не буду, але ж я прывезу выставу сваіх работ. І наколькі я ведаю, выставы будуць не толькі мае. Прыедзе народны майстар з Салігорску, Раіса Раманені. Вось яна дакладна прывезе выстаўку саломкі. Яна народны майстар па саломапляценні. Вось, і будзем там яе прыгажуць гэту ўсю глядзець. Спадзяюся, што ўсё атрымаецца. А вы што пакажаце? Не саломку? Нет, в гэтым годзе я прывезу роспіс на шкле, набойку па ткані і пісанку. Так, а ўсё ж такі майстар-класы хто ж будзе праводзіць? Вельмі шмат у нас будзе паралельна майстар-класу. Зона такая актыўнасці, вось майстар-класу, она пачнецца о 14 гадзіне. І першы майстар-клас правядзе Алена Грынь, і гэта будуць плясці свяночкі з саломы. Як сімвал багатства, сімвал такога уроду вялікага. Потым у нас майстар-клас будзе адбывацца ад нашай саламапляцейшчыцы, госця нашай праграмы з Гродна. Адмыслова для нас едзе Наталья Кірко. Яна будзе паказваць, як ствараць 8-канцовую зорку. І ўсе, хто далучыцца да гэтага майстар-класа, я ўпэўнена, выйдзе са сваім уласным творам. Это мы уже рыхтуемся, паміж іншым, да наступнага вялікага свята. Ну, спадзяемся, што да, можам в нашых планах з'явіцца і такі новы фэст, як калядная зорка, ці нешта каляднае на нашай хаце завознікаў. У гэты час вось Раіса Александровна, про яку казала Ольга Раманені, у яе будзе такая дэманстрацыйная пляцоўка, яна будзе распавядаць пра свае творы. Прыедзе да нас Валентина Васильевна Пазнякова, яна таксама народны майстар Беларусі, яна будзе паказваць майстар-клас па вырабе саламяных цацак з саломы. Марія Белова, яна прадэманструе, як рабіць саламянага павука.
нашага традыцыйнага. Ну і паралельна, акрамя саломкі, у нас будуць праходзіць яшчэ некалькі майстар-класаў блізкіх да саломкі. Вось па лазе у нас будзе майстра, які паказваць пляценне вырабаў з лазы. Угу. Так, яшчэ вы там абяцаеце танцы, песні. А танцы, песням вучыць будуць? Ці ўжо хто што можа сказаць? Гучаць будуць танцы, песні. У нас таксама амаль што ўвесь фэст унікальны, но гэта адна з унікальных нашых такіх грунтоўных частак. Да нас прыедуць госці з Брэста. Гэта вельмі такі самадзейны, вельмі цікавы гурт, які захаваў палескія говоры і палескія спевы і палескія танцы. І вось нашы гэта госці з Брэста, яны прывязуць гэта цяпло беларускага поўдня і у сваіх танцах і спевах. Гэта песенная частка, яна будзе напрыканцы і будзе такім падарункам для ўсіх, хто прымаў удзел у ТЛЦ. Вось што хачу яшчэ спытаць. Ну, насамрэч, усё лета мы бачылі, нейкія святы праходзілі і ў Вязанцы, і ў Строчыцах, і шмат дзе праходзяць фальклорныя святы, на якіх ёсць і песні, і майстар-класы, і нейкія выставы. Чым адметнасць ваша? Чаму трэба вось ўсё лета не ездзіўшы, усе кінуць да вас паехаць? Адметнасць, я лічу тое, што мы ж все-таки навуковая установа. Музей гэта навуковая установа ў першую чаргу. І у чым адметнасць тым, што у нас будзе вялікая навуковая частка. Наколькі навуковая будзе ваша навуковая частка? Ну, настолькі, што у нас выступаюць навуковыя супрацоўнікі Інстытута гісторыі, Цэнтра даследавання беларускай мовы, Акадэміі навук і нашы калегі з музея народнай архітэктуры і побыту. Таму яна вельмі навуковая, але тэма у нас не вельмі звязаная з саломкаю гэтым годам. Яна тэмы ходзіць вакол тэмы зерня, хлеба, абрадаў, звязаных з гэтай з'явай. Вось, напрыклад, Кірыл Латышаў, навуковы супрацоўнік Інстытута гісторыі, ён распавядзе пра хлеб у вясельнай і пахавальнай абряднасці. Вельмі цікавы у яго ёсць расповеды ўвогуле пра пахавальную традыцыю ў Беларусі, яго адметнасці гэтай традыцыі. Сергей Грунтоў, напрыклад, ён нам распавядзе пра фотаздымак у інтэр'еры і фотаздымак увогуле у асэнсаванні беларускага такого светапогляду. А нашыя калегі з музея архітэктуры побыту, вось яны распавядуць і прэзентацыю зробяць шыкоўнай выставы пра млыны і распавядуць пра свае навуковыя даследаванні гэтай тэмы млыноў, млынарства Беларусі. Ну, мы ўжо з Ігарам амаль усё пра гэта пагаварылі, да? Все, што вывучалі. Ну, яшчэ не ўсё. Яшчэ не ўсё, што яшчэ засталося? Астатняе на прэзентацыі распавядаць. Вот, дарэчы, прэзентацыі, дзе будзе адбывацца вось эта навуковая частка, ці будзе там нейкі відэашэраг? Будзе, мы абсталявалі. Першае, дзе будзе знаходзіцца, гэта будзе на першым паверсе нашага млына. То бок мы працуем у нашых інтэр'ерах, і ўсё, пра што мы кажам, гэта працягваем мы тэму нашай экспазіцыі. Мы абсталявалі, зразумела, што сучаснымі сродкамі візуалізацыі усе гэтыя магчымасці пабачыць нашай прэзентацыі будзе. І амаль што ўсе таксама часткі нашых мерапрыемстваў, яны таксама прывязаны к аб'ектам нашага комплексу. Например, хата завознікаў будзе задзействаваная, да, у гэтай справе. Свіран таксама будзе ўключаны, у ім будзе праходзіць вось паказ батлеечнага спектаклю. Таму усе нашы аб'екты будуць у гэты дзень працаваць. Вось, ці можна сказаць, што нешта разлічана менавіта на маленькіх дзяцей, ці там на сем'і з маленькімі дзецьмі, нешта на моладзь, нешта на сярэдняе пакаленне, ці
Ці прыкідвалі вы, хто куды пойдзе? Ну, мабыць, батлеечны спектакль, мабыць, для малых. Так, мы на гэта разлічвалі. І мінулагодні фэст нам паказаў, што мы ўдала размеркавалі гэтыя пляцоўкі, таму што мы ўзялі схему мінулагодняга фэсту. У нас будуць працаваць лакацыі для дарослых, для дзяцей, для тых, хто можа і дзеці, і дарослыя разам рабіць нейкія справы. Вось дзецкая аўдыторыя будзе мець месца для такой самарэалізацыі. Гэта вось батлеечная частка, майстар-класы і вельмі шыкоўная у нас будзе частка. Гэтым годам мы першы раз такое практыкуем. Да нас прыедуць нашы калегі з музея Якуба Коласа. Яны прывязуць свае музейна-педагагічныя заняткі пра жыццё Коласа. У іх будзе асобная пляцоўка, дзе будуць нашы супрацоўнікі, калегі працаваць з дзецьмі і з дзецьмі іх бацькамі. І, канешне, адна з такіх цікавых частак гэта будзе сустрэча з унучкай Коласа. Таму мы спадзяемся, што тут знойдуцца тых сярод і дзяцей, і дарослых, для каго гэта будзе вялікай удачай, вялікім такім падарункам, што можна сустрэцца з унучкай Коласа. Заслаўе ўсё ж такі горад, а не проста музей. Дарэчы, улічваючы, што у вас там яны не побач усе стаяць, я думаю, што вам варта можа было прыдумаць які-небудзь квест з картай з пошукамі аднаго, другога, трэцяга. Вось наколькі гэта цікава самім гараджанам, наколькі гэта карысна Заслаўю не як музею, а як гораду? Першае, адкажу на такое пытанне, гэта можа сакрэт, але раскажу, што мы працуем амаль што, можа год, працуем над квестбукам, які будзе аб'ядноўваць усе нашы аб'екты. То бок, калі вы наведваеце наш музей ці адзін з устаноў нашага музея, вы можаце набыць гэты квестбук і пайсці вандраваць па ўсіх нашых аб'ектах. Мне падаецца, што гэта больш на сямейнага наведвальніка, і я думаю, што гэта адзін з самых удалых тых наведвальнікаў, якія да нас прыходзяць, і ўдзячных. Так, і, канешне, трэба сказаць, што музей-запаведнік гэта, так, музей-горад. Сапраўды, гэта горад, музей, у якім шмат аб'ектаў, яны вельмі розныя, яны на розных такіх дыстанцыях знаходзяцца, так, яны тэматычна розныя, але яны аб'яднаны вось гэта вялікую музейную суполку. І калі да нас прыехаць у Заслаўе, то, канешне, ці там прыйсці да нас у музей, то гэта не 1-2 гадзіны, гэта можна цэлы дзень вандраваць па нашых аб'ектах. Без машыны. Так, і можна без машыны. Без машыны. І мне падаецца, што ўсё-такі ў свой час наш музей-запаведнік ён і сфарміраваў наш горад як горад-спадарожнік, які сёння мае на мэце рэкрэацыйную функцыю. Таму там у вас ёсць і нейкая там сцежка здароўя, і добрая такая спартыўная пляцоўка. Так. Бок можна яшчэ. І вось як вы лічыце, ваше свята, яно закрывае сезон фэстаў ці адкрывае нейкі іншы сезон? Не здарма ж мы тут успомнілі пра васьміканцовую зорку. Я думаю, што з шэрагу тых фэстаў, якія былі восеньскія і летнія, мы закрываем все ж такі сезон, але тым самым прыадкрываем дзверку для ўжо каляднай часткі. Вольга, а для майстроў народнай творчасці восень гэта у нас як? Падвядзенне вынікаў ці пачатак новага сезона? Для майстроў гэта... тут трэба паглядзець, які майстар, які напрамак вядзе. Для вас асабіста? Для мяне асабіста, у мяне увогуле няма сезону. Я працую на працягу года і рыхтуюся як да каляднай выставы, так і да восеньскай, так і да вясенняй выставы. І летам таксама працую, таму што у мяне няма такога, каб гэта ўсё завяршыць і потым спачатку гэта ўсё пачаць. Ёсць так вось на працягу года. Ігор, а для вас, як для навуковага супрацоўніка, вось гэты час это што, канец сезона ці пачатак? Осень гэта канец сезона менавіта навуковай працы і пачатак працы ўжо гаспадарчай, бо у нас фактычна мэта асенне-зімовы перыяд гэта дагляд 3 вёсак з усімі клопатамі, якія адпавядаюць проста вясковаму жыццю.
25 аб'ектаў гісторыка-культурнай спадчыны, іх неабходна абараніць ад непагадзі. Дзякуй вялікі. Нагадаю, сёння гасцямі былі Ігор Іваноў, загадчык навукова-экспазіцыйнага аддзела Беларускага дзяржаўнага музея народнай архітэктуры і побыту, Ксенія Сямашка, намеснік дырэктара па навуковай рабоце гісторыка-культурнага музея-запаведніка Заслаўе, і начальнік аддзела народнай творчасці Рэспубліканскага цэнтра нацыянальных культур, народны майстар Беларусі Вольга Хачкова. Пераслухаць нашу размову можна на сайце radiokultura.by. Таксама яна будзе даступная на YouTube-канале. На гэтым гукарэжысёр Ларыса Мараева, аператар відэа Ксенія Сітнік і вядучая Наталя Сіротка з вамі развітваюцца. Да хуткай сустрэчы, не губляйце нашай хвалі.